30 гадоў таму 5 сакавіка 1970 году уступіла ў дзеянне дамова пра нераспаўсюд ядзернай зброі. І па сёння гэтая дамова застаецца асноўным міжнародным прававым актам, які вызначае ядзерны статус дзяржаваў. У ліпені 1945 году Злучаныя Штаты правялі першыя ядзерныя выпрабаванні, а крыху пазней такія ж выпрабаванні правёў і Савецкі Саюз. Осталось 5 секунд. 4, 3, 2, 1, 0. На пачатак 70-х гадоў Савецкі Саюз меў другі пасля Амерыкі ядзерны патэнцыял, а ў БССР на канец 80-х гадоў знаходзілася 1200 ядзерных боезарадаў. У сярэдзіне 80-х я служыў афіцэрам у ракетным дывізіёне. Частка наша месцілася пад Лепелем. Дальнасць палёту ракеты з нашай пускавой установкі была 150 кіламетраў. Зарад быў ядзерны. Мы ракетныя вайска, нам любая цель блізка. Пелі мы на страевых смотрах, і сапраўды наша мэта была блізкая. У выпадку вайны мы павінны былі нанесці ракетны ядзерны удар па гораду Полацку, у тым выпадку, калі б яго занялі супастаты з НАТО, а дывізіён, які базаваўся ў Барысаве, нанёс бы ракетны ядзерны удар па горадзе Менску. У пачатку 90-х гадоў Беларусь добраахвотна адмовілася ад ядзернай зброі, за што актыўна выступаў тагачасны старшыня Вярхоўнага Савета Станіслав Шушкевіч. Я лічу сваім найвялікшым, самым вялікім у жыцці дасягненнем тое, што я фактычна вывеў ядерную зброю з Беларусі, таму што ўсё было падпісана для таго, каб і Верховны Савет прагаласаваў адзінадушна. Усе прагаласавалі за тое, каб вывесці ядерную зброю яшчэ пры мне. За вывод ядерной зброі галасаваў і дэпутат Александр Лукашенко. Пазней будуць казаць, у тым ліку і Лукашенко будзе казаць, што прадзешавілі, што маглі б атрымаць вялікія мільярды за гэты вывод ядерной зброі. Але што зроблена, тое зроблена. Беларусь была не адзіная краіна, якая адмовілася ад ядерной зброі добраахвотна. Гэтак жа зрабіла і Паўночна-Афрыканская рэспубліка. Праўда, там было ўсяго толькі 6 ядзерных боегаловак. А вось Украіна і Казахстан адмовіліся ад свайго ядзернага патэнцыялу не без, скажам гэтак, палітычнага і дыпламатычнага ўплыву з боку Захаду і Расіі. У 1994 годзе быў падпісаны Будапешtsкі мемарандум, паводле якога Злучаныя Штаты Амерыкі, Вялікая Брытанія, Расія і Францыя гарантавалі ўкраіне, што нічога не будуць рабіць супраць цэласнасці і незалежнасці Украіны. Такія ж гарантыі былі дадзеныя Беларусі і Казахстану. Пазней, пасля анексіі Расіі Крыму, гаварылі і зараз гавораць, што недахоп таго мемарандуму быў у тым, што вось гэтыя гарантыі былі недакладна юрыдычна прапісаныя. У 1994 годзе ядзерная зброя была выведзеная з Казахстану, а ў 1996 з Украіны і з Беларусі выводзілі яе ў Расійскую Федэрацыю. На сённяшні момант існуюць 8 ядзерных дзяржаў. Злучаныя Штаты Амерыкі, Великабрытанія, Расія, Кітай, Індыя, Пакістан, Паўночная Карэя, Францыя – гэта афіцыйна ядзерныя краіны. У траўні 1995 году 140 краінаў вырашылі працягнуць дамову аб нераспаўсюдзе ядзернай зброі без якога-небудзь часовага абмежавання. На сённяшні дзень у свеце налічваецца 15 000 ядзерных боегаловак. Некаторыя кажуць, што іх хопіць, каб 10 разоў знішчыць планету. Іншыя спрачаюцца і кажуць, што хопіць толькі на 3 разы. Па праўдзе, хапіла б і аднаго разу.